Суботнік – галоўная падзея тыдня. Лукашенко саджае не толькі людзей, але і дрэвы. Лукашенко ўручыў сваім журналістам сякеры. Ну, сильнее надо. Хорошо, но сильнее. Міністр сувязі хоча стварыць сваю аперацыйную сістэму. Ленін і Сталін на суботніку ў Гомлі. Аршанскія міліцыянты супраць аграрыяў. Шчаслівыя міліцыянты з Калінкавічаў. Калінінград. 14 пратаколаў за 10 хвілін. І ўсё на адну жанчыну. Вітаем вас, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра некаторыя цікавыя падзеі распавядзём ужо зараз. Заставайцеся з намі. Галоўнай падзеяй у Беларусі стаў суботнік, які прайшоў у суботу 20 красавіка. Гэта яшчэ савецкая традыцыя, якая практыкуецца ў краінах былога Савецкага Саюза. Але ёсць дзве краіны, дзе суботнікі праходзяць на агульнадзяржаўным узроўні. Гэта Беларусь і Узбекістан. У Беларусі ён па-ранейшаму прывязаны да дня нараджэння Леніна, якое адзначаецца 22 красавіка. Гісторыя суботнікаў пачынаецца 12 красавіка 1919 года, калі група рабочых камуністаў у складзе 15 чалавек дэпо Масква-сарціровачная пасля працоўнай змены засталіся рамантаваць паравозы. Ленін назваў это вялікім пачынам, і ўжо ў наступным 1920 годзе 1 мая прайшоў агульнарасейскі суботнік, у якім прыняў удзел і сам Ленін. Вядомы здымак, дзе Ленін з групай таварышаў нясе бервяно. Пазней это напоўніцу выкарыстала савецкая прапаганда. Але ж як гэта Ленін нясе бервяно не адзін, да яшчэ ў хвасце пляцецца? Непарадак? Таму ўжо на паштовай марцы 1957 года Ленін нёс бервяно адзін, як сапраўдны асілак, проста ў руках, нават на плячо не закінуўшы. Гэты факт стаў тэмай шматлікіх анекдотаў. Я яшчэ са школы памятаю такі. Прыбягае ўсхваляваны Дзяржынскі да Леніна і з парога крычыць: «Уладзімір Іліч, суботнік пад пагрозай зрыву!» А што здарылася? Хтосьці спёр надзіманае бервяно. Але Лукашэнку не да анекдотаў. Ён не толькі захаваў савецкую традыцыю, але і падняў яе на новы ўзровень. Штогод ён удзельнічае ў суботніках, то на будоўлі, то на лініі Сталіна, то яшчэ халера ведае дзе. У гэтым годзе Лукашенка саджаў яблыні на Шклоўшчыне, сваёй малой радзіме. Як хтосьці трапна заўважыў, гэта быў адзіны дзень у годзе, калі Лукашенка саджаў не толькі людзей, але і дрэвы. Саджаў он іх з высакароднай мэтай. У каждой школы должен быть свой приусадебный участок, где можно поковыряться и по земле походить, и руками прикоснуться, чтобы дури меньше было в голове. Невядома яшчэ, у каго меней дуры ў галаве, у школьнікаў ці ў дарослых дзядзяк і цётак. Падобна, што школьнікам да іх яшчэ далёка. У гэтым годзе Лукашенка вырашыў далучыць да справы сваіх журналістаў-прапагандыстаў, каб не соўгаліся там без справы, калі ён працуе. Так, давайте вы кого тут? Один оператор останется и все. Хватает там этих кадров. Так, смотри. Нет, подождите, вот смотри. Коленка должно быть чуть выше земли. Засыпай. Вот все. Все, хорош. Усё правільна. Павінны ўмець не толькі языкамі працаваць, але і рукамі. І калі ў мінулым годзе ён уручыў азаронку кувалду, тренд такі быў тады, то ў гэтым годзе, пасля пасадкі дрэў, журналісты атрымалі ў рукі сякеры. Як жа без колкі дрова абысціся? Тым больш зіма вырашыла вярнуцца. Асабліва падабалася Лукашэнку вучыць шчапаць дровы маладых дзяўчат. Ноги очень широко, чтобы если промахнешься, не в колено не попал. И в эту вот трещину, вот, ты должна, ты туда смотришь, видишь, не такое простое, вот оно треснуло. Кажется. Да. Это кажется, ты взяла, думала, ну, как получится, если учили. Ну, сильнее надо. Хорошо, но сильнее. Праўда, чамусьці карыстаюцца яны фінскімі сякерамі, не айчыннымі. Але Лукашенка патлумачыў, што іх якасць пакуль дацягвае толькі да ўзроўню той субстанцыі, што з тачкі ўносілі ў пасадачныя ямы. Але ўжо чыноўнікі атрымалі загад вырабіць сякеры не горшыя, чым фінскія. Сама прасцей будзе закупіць партыю фінскіх ды прыляпіць зверху сваю этыкетку. Галоўнае – прымацаваць трывала, каб яна не адвалілася. Але і з гэтым могуць не справіцца. І не толькі сякеры павінны зрабіць айчынныя.
Міністр сувязі і інформатизації Константин Шульган анонсував ще більш амбіційний проєкт. У ближайший час треба створити айчинну операційну систему, свій браузер і свій пакет офісних програм. Усього це, по словах міністра, потрібно для створення лічбового суверенітету. Сапраўдны ўжо амаль згубілі, але ўзяліся ствараць лічбавы. Задача няпростая, канстатаваў Шульган, але ўправяцца. Усё ж недарэмна Шульган былы вайсковец. Галоўнае загадаць. Думаю, справяцца. І зараз уся краіна працуе на крадзеных пірацкіх праграмах. Таму трэба перарабіць іх на свае і загадаць купляць іх у дзяржавы. А вось як будзе называцца дзяржаўная аперацыйная сістэма, пакуль невядома. Напішыце, калі ласка, свае варыянты ў каментарах. А мы пасля агучым лепшыя прапановы. Можа, і ў міністэрстве пачуюць. А мы вяртаемся да суботнікаў. Калі на Магілёўшчыне на суботніку працаваў Лукашенка, то ў Гомлі на суботнік наведаліся Ленін са Сталіным. І калі ў мінулым годзе ў Докшыцах на свята наведалася толькі ленінская галава, то ў Гомлі было ўсё па-сапраўднаму. Уладзімір Іліч і Іосіф Вісарыёновіч у атачэнні маладых камсамолак з грузавіка заклікалі прыняць удзел у суботніку. Такое прадстаўленне зладзілі на гомельскім заводзе Лічча і Нармалёў. І бервяно Ленін на сілук належыць наперадзе таварышаў. А вось сапраўднасць бервяна пад пытаннем. Дужа ж лёгкае на яго носяць. Хаця, відаць, сапраўднае, але тонкае і сухое. Не пашкодзіла б больше яму зваліць на плечы, можа б дур з галову выскачыла хутчэй. Не хапала яшчэ ім Хрушчова. Было б як у народнай песні. Жылі-былі тры бандзіта, Ленін, Сталін і Мікіта. Але Мікіта Сергеевич зараз у апале. Крым Украіне аддаў. Самі ж так званыя правадыры не працавалі, а каталіся па горадзе і заклікалі працаваць іншых. Як і належыць начальству. Пакуль несапраўдныя Ленін са Сталіным раз'язджалі па Гомлі, аршанскім міліцыянтам было не да таго. Яны прынялі ўдзел у самай сапраўднай бітве за ўраджай. Яны зладзілі рэйды па аб'ектах аграпрамысловага комплексу раёну. А то зусім вяскоўцы ад рук адбіліся, крадуць усё: салярку, збожжа, камбікорм. Аршанская раёнка паведамляе, супрацоўнікі міліцыі правяраюць гатоўнасць тэхнікі да штодзённых выездаў на палявыя работы, кантралююць своечасовасць праходжання дзяржтэхагляду, правяраюць камплектнасць тэхнікі вузламі і агрэгатамі, якія ўплываюць на бяспечную эксплуатацыю на дарогах агульнага карыстання, кантралююць спраўнасць знешніх светлавых прыбораў, а таксама наяўнасць укамплектаванай медыцынскай аптэчкі. Далей газета дадае, пад асаблівай увагай супрацоўнікаў дзяржаўтаінспекцыі фізічны стан кіроўцаў і забяспечанасць аграрыяў рабочым адзеннем са светаадбіўнымі элементамі. Гэтыя складнікі ўплываюць не толькі на ход пасяўной, але і на бяспеку ўсіх без выключэння ўдзельнікаў дарожнага руху. Вось як, не будзе флікера на адзенні, і ўсё, хана, не будзе ўраджаю. Але міліцыянты парушаюць галоўную скрэпу, на якой трымаецца жыццё на вёсцы. Гэта красці ў калгасе. Ды на вёсцы это было святое. Ніхто гэта і за грэх не лічыў. Да нядаўняга часу на это глядзелі скрозь пальцы. Крадзі, галоўнае ненахабна і ў палітыку не лезь. За это вяскоўцы і падтрымлівалі рэжым. А зараз на святое замахнуліся. Цікава, як гэта за мяжой сяўба абходзіцца без такіх рэйдаў? А вось у Калінкавічах міліцыянты зладзілі рэйд супраць тых, хто парушае правілы дарожнага руху і не хоча плаціць штрафы. Адзін небарака, які трапіўся п'яным за рулём і не заплаціў вялікі штраф, паплаціўся самай святой рэччу – тэлевізарам. Акрамя тэлевізару яго забралі балгарку і бензапілу. Але халера іх тых інструментаў. А як чалавеку жыць без тэлевізара? Бяда чалавеку. Зато якія шчаслівыя твары міліцыянтаў. Аж свецяцца ад радасці. Вось толькі пральнай машыны ды ўнітаза не хапае. Да поўнага экстаза. Трэба яшчэ міліцыянтаў з Калінкавічаў адправіць у камандзіроўку ў Калінінград, дапамагчы расейскім калегам. У выпадку, калі мясцовая парушальніца не заплоціць штраф. У Калінінградзе мясцовыя аўтаінспектары паставілі рэкорд, варты кнігі рэкордаў Гіннеса. Яны склалі 14 пратаколаў за 10 хвілін. І ўсё на адну жанчыну. Справа была так. Жанчына пасварылася з сяброўкай, села за руль і стала катацца па дзіцячай пляцоўцы. Яна знесла там адну з канструкцый, але не спынілася і паехала далей. На скрыжаванні яна праехала на чырвонае святло, дзе і трапіла ў полю зроку інспекцыі. Яны загадалі ёй спыніцца, але жанчыну гэта не спыніла.
Спыніла я толькі агароджу, у якую яна неўзабаве ўрэзалася. У выніку яна атрымала 14 пратаколаў. Па адным за п'яную язду, адсутнасць правоў, збітую агароджу і непадпарадкаванне паліцыі. 2 за язду на чырвонае святло і яшчэ 7 за нявыплату штрафу. Вось тут досвед калінкавіцкіх міліцыянтаў і спатрэбіўся б. На этом мы з вами развітваемся. Дзякую усім за прагляды, лайкі і каментары. Усё вам найлепшае. Не сядайце за руль пасля алкаголю. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, каментуйце, ставьте лайки, дзяліцеся тым відэа з сябрамі. Калі ж не, просто глядзіце і распавядайце сваім знаёмым. Жыве Беларусь! Слава Украіне!